На думку старшыні праўлення Беларускага фонду міру Максима Місько, Брэсцкае абласное аддзяленне з'яўляецца адным з флагманаў дабрачыннага руху ў краіне. Есть чем похвастаться. Большой акцент отделение уделяет международному сотрудничеству. Очень много внимания уделяется ветеранам, очень много внимания уделяется молодежи. По всем направлениям сегодня все планы выполнены. За мінулы год з удзелам альбо па ініцыятыве аддзялення фонду міра ў гарадах і раёнах Брэсцкай вобласці было арганізавана больш за 200 мерапрыемстваў. Сярод асноўных рэспубліканскі злёт міратворцаў, удзел у мастацкім конкурсе «Шчасце жыць у мірнай краіне», на абласны этап якога было прадстаўлена каля 400 работ. Падтрымка самых маленькіх у межах акцый «Нашы дзеці» и «Дзеці Беларусі» программы «Клопат». Всего в прошлом году на наши благотворительные мероприятия было собрано, значит, всего по области 168 тысяч рублей, а значит, было истрачено на социально-благотворительные мероприятия около 130 тысяч рублей. Асноўны вектор дзейнасці Брэсцкага абласнога аддзялення фонду – работа з моладдзю, у прыватнасці патрыятычнае выхаванне. Сённяшняя сустрэча прадстаўнікоў фонду міру прайшла на базе 8-й школы, дзе пра подзвіг і патрыятызм ведаюць многа. А самі школьнікі з'яўляюцца актыўнымі удзельнікамі грамадзянска-патрыятычнага руху і экскурсаводамі ў музеі памяці Владимира Карвата. Для меня большая честь учиться в школе номер 8 имени Владимира Николаевича Карвата, так как мне приятно сделать какой-то свой вклад в просвещение молодежи. Сегодня мы провели экскурсию для делегации, и было достаточно легко, поскольку слушатели нас внимательно слушали, контактировали. После экскурсии нам подарили книгу с детскими рисунками «Книга о мире». Как говорится строчками из нашего музея, то, что всегда для того, чтобы хорошо учиться, нужна какая-то живая вода. И вот этой живой водой для учеников нашей школы, и в принципе Бреста, и тех, кто приходит в наш музей, становится вот именно вот эта экскурсия музея Владимира Николаевича Карвата. В 2020 году мы будем отмечать 75-летие Победы, и наша школа будет принимать ряд мероприятий в этот праздник. У нас будут организованы встречи с ветеранами, многие наши ученики будут выступать в качестве волонтеров. Сярод асноўных накірункаў дзейнасці на бягучы год праўленне Беларускага фонду міру акрэсліла дабрачынную работу з дзецьмі, якія маюць патрэбу ў асаблівай дапамозе, а таксама з ветэранамі. Для апошніх плануецца зрабіць больш камфортнымі ўмовы знаходжання ў ваенных шпіталях. Безумоўна, значная частка мерапрыемстваў усіх аддзяленняў фонду будзе прымеркавана да 75-й гадавіны вялікай перамогі.